Культурная раніца з Таццянай Сапегай. Хвала Христу! У нашай студыі шаноўны любімы госць, музыка, спявак, кампазітар Зміцер Войцюшкевич. Прывітанне, Зміцер. Прывітанне. Я рады такой сустрэчы, і нагоду прыгожая і марозныя такія. Марозная краіна заснежаная і прыгожа, вось такая калядная настрой прыгожа. Так, сапраўды сустракаемся ў святочны час, у чаканні шчаслівага Новага года, у перыяд Раства. І пытанне да цябе чаканае, напэўна, якія ўспаміны ад калядаў з дзяцінства, ці шмат было тады у Бярозаўцы снега, і які, можа, падарунак запомніўся святочны? Ну, па-першае, моя бабуля святкавала. У нас была праваслаўна-каталіцкая вуліца. Гэта родныя браты і сёстры, хтосьці быў каталіком, хтосьці быў праваслаўны, у залежнасці, хто з кім шлюб браў. Вось я так і не зразумеў, хто я. Ну, такая класічная беларуская сям'я. Ну, у нас праваслаўная, і моя бабуля была праваслаўная, а ей народны брат, сястра каталікі. Так, таму святкавалі і гэтыя, значит, 25, 26, 24, а пасля ўжо 6 і 7, уже там мы ели там і гатавалі там макелкі, клалі салому ці сена, цягнулі з-пад абруса бізун, потому что у нас это быў бізун, у кого будзе самы доўгі бізун, вось, альбо кому больш пашасціць, вот такое было. А падарункі, ну, па-першае, здавалася тады, што зімы мацнейшыя. Ну, зараз, гэтая зіма, вот сённяшняя, мне здаецца, не горшая за тыя. Просто ў дзяцінстве ўсё, магчыма, ярчэй успрымаецца, і там просто... Ну, тая, сапраўды, у Бярозаўцы была, там, можа быць, адна ці дзве лямпачкі на вуліцу, таму, конечно, як у Грышкаўца, вот эта лямпачка і мароз в дзяцінстве нам мела значэнне. Калі ідзеш у школу, ще цёмна, вяртаешся ўжо цёмна, то, ну, такая своеасаблівая, ну, такая, трэба было радавацца чаму-небудзь. Мы радаваліся вось гэтаму. Ты калісьці расказваў, што твой бацька быў шанаваны і вядомы ў Бярозаўцы менавіта як чалавек, які добра спявае. Якая традыцыя спеўная была, сямейная, і ці спявалі, гралі на музычных інструментаў хтосьці з бацькоў, з дзядоў? Ну, па-першае, бацькі не стала, калі мне было 3,5 гады, і я, ну, фактычна яго не памятаю, толькі засталася памяць пра яго. Ён іграў на гітары, яшчэ іграў у духавым аркестры ў Бярозаўцы, таму ён быў тубіст на тубе, это такая вялікая труба, якая грае самыя нізкія ноты. Вось. І, ну, бацьку майго сапраўды любілі ў Бярозаўцы, таму што, ну, відаць, ён быў такі адкрыты, ну, в сэнсе контактны, не ведаю, то есть не рабіў кепскага дакладна, і вось за гэта, і то, што песня, конечно, яна адкрывае такія розныя нечаканыя дзверы вось у сэрцы людзей, і вось, магчыма, за гэта яго любілі. А мама просто спявала, у яе быў голас, і там, ну, скажем, у коле сяброў называлі Шульженка. Вось, а так дзядзькі гралі таксама ў духавым аркестры у Бярозаўцы. Быў аркестр шклозавода «Нёман», і, в прынцыпе, я выхаванец этого аркестра, і удзячны якраз такі настаўніку Зуеву, спадару Віктару, за тое, што ён там са школьных, спачатку быў аркестр у школе, а пасля ўжо аркестр, ну, а паралельна існаваў аркестр просто у Доме культуры. Вось, і это было такое шматфункцыянальнае падраздзяленне культурніцкае на святы, значит, все эти савецкія, это, значит, суправаджэнне уручэння граматаў, 200 раз сыграць туш, там гімны, смелое товарищи в ногу, а уже там эти дорослые, уже они там, скажем так,
у апошні шлях людзей суправаджалі. Зараз эта традыцыя ўжо знікла. Вось тады была памяты аркестр. Калі паглядзець твою біяграфію, то у хлопца з Бярозаўкі былі розныя перспектывы, і займаўся класічнай барацьбой, і меў поспехі, і вывучаў паглыблена ангельскую мову. Ну, я зараз гэтым займаюся, в сэнсе не вывучаю, але слухаю там свае прафесійныя музычныя нейкія YouTube каналы, выключна па-ангельску, і сам у себе адзначаю, што вельмі шмат пачынаю разумець, таму што паглублены ангельскі там з другой класы гэта адна гісторыя, а ўжо там калі ты ўлазіш у свет там музычных стварэння музыкі там сучаснымі сродкамі, это вся камп'ютарызацыя і так далей, гэта іншая гісторыя, але калі 2 гады это займацца кожны дзень, то пачынаеш разумець усё. Ёсць там шмат дапаможнікаў, субтытры, незразумелыя словы і так далей. Вось я перабіў, прабачце. Яшчэ там мае якія... Яшчэ, напрыклад, практыку праходзіў на шклозаводзе Нёман таксама. Трошкі, так. Магло захапіць шкломастацтва? Яно мяне дагэтуль захапляе. Я не магу... То есть я прызнаюся, што я зачараваны шклом. Я ведаю цану прыгожаму шклу. Таму што, відаць, это традыцыя сямейная. Ты можаш там нават не вучыцца, но просто пры гэтым прысутнічаць. Там дзед, дваюрадны мой, родны брат маёй бабулі быў дырэктарам вот гэтага яшчэ польскага... Ад 19 стагоддзя, які бяры там пачатак. Так, ён быў перад другой сусветнай. Вось ён дырэктар, ёсць здымкі, дзе ён у такім шляхетным гарнітуры, напрыклад, яны гуляюць па Вільні, там у шляпах, такія персанажы фільму «Ва-банк», ці стаяць на фоне егіпецкіх пірамідаў. Тады не кожны чалавек мог сабе дазволіць там, не ведаю, якім спосабам яны там караблямі траплялі туды, ці ўжо ляталі. Таму са шклом, і зараз я стараюся, калі ёсць магчымасць, нешта калекцыянаваць, напрыклад, там у Вайцюшках у мяне ёсць пэўная там, скажем, еще это не экспазіцыя такая музейная, но я б хацеў бы стварыць такі... то есть это агросядзіба, дзе можна людзей карміць таксама. Я хацеў бы, каб усё, што будзе стаяць на стале святочным ці на абедзенным, складалася б з нёманскага шкла. Там і суп, і другое, і нейкія бакалы, не ведаю, там, што там, такое стварыць гісторыю. Цяжкавата. То есть это трэба кідаць музыку і займацца толькі экспазіцыяй. І апошняя характарыстыка з дзяцінства, гэта, канешне, выдатна закончыў музычную школу. Гэта неправда, таму што я ніколі не вучыўся. Я вучыўся ў музычнай школе, былі спробы 2 разы. Значыць, першая спроба у 2 класе школы мяне, в прынцыпе, бралі на фартэпіяна ў музычную школу, а мама сказала, што грошай няма на фартэпіяна і грошай няма на вучобу. Правда, мы былі ўдваіх, і не сильно... То есть 600 рублей тады было нам шмат заплаціць за тое, каб Дзімачка займаўся на фартэпіяна. Я пайшоў тады ў духавы аркестр. А ўжо ў 5 ці ў 6 класе была вельмі прыгожая настаўніца флейты ў музычнай школе. Я, конечно, на гэта клюнуў. І некалькі месяцаў, можа, паўгады вучыўся, а потым я не ведаю, ці то яна з'ехала, ці... Карацей, нешта сталася, што я ўжо проста іграў у школьным ансамблі на барабанах. Вы не ведаеце, што я яшчэ на барабанах іграў, на танцах. А потым ужо проста без музычнай школы сябры мяне трошкі подцягнулі па гармоніі, па сольфеджио, па музычнай грамаце і так далей. І я просто паступіў, можа, не самым лепшым стане, паступіў у Лідскую музычную вучэльню, а за год я асвоіў всю музычную школу, таму што займаўся на кларнеце ад рана до вечора,
там 6-8 гадзін у суткі і за год асвоіў 5 гадоў музычнай школы. Мяне ўжо вазілі, это не сціпла, конечно, так казаць, но это была правда. В 87 годзе мяне ўжо павезлі на нейкі слёт кларнетыстаў, ўжо настаўнікаў усіх музычных вучэнняў, як юнае дараванне, які так хутка чалавек можа, калі захоча, чамусьці навучыцца. Яшчэ Нёман займае значнае месца ў тваім жыцці. Гэта і дзяцінства на Нёмане, і вуліца Нёманская у Бярозаўцы, і творчасць таксама, гэтыя магутныя песні, якія створаны на вершы Астрэйкі, на вершы Караткевіча, дзе гучыць Нёман. Нёман для цябе проста рака ці штосьці большае? Ну, тут я не буду арыгінальным, што скажу, што, конечно, нешта большае. Я б не вярнуўся бы, пабудаваў бы там некую аграсядзібу. Мне ўсе рэчкі беларускія падабаюцца. І калі я купаўся ў Дняпры, перад тым, як акунуцца палезці ў ваду, я падумаў, напэўна, ў Дняпры вада іншая. Там горшы, там... Оказывается, она такая самая, паўсюль аднолькавая. Но просто магія Нёмана, яна... мало таго, што пісана там класікамі літаратурнымі, мастакі, ўсё. І так склалася, што ў кожнай краіны ёсць свой сімвал. Вось рака. У Расіі Волга, у Польшчы Вісла, Місісіпі, у Амерыцы, магчыма, там просто шмат тых яшчэ азёр ёсць прыгожыя. Но у нас Нёман, і я адчуваю эту энергію. Я адчуваю якую сілу мне там дае Нёманскі край, Навагарадчына. І, ўжо ж слаўных людзей гэтага краю безліч. Вось, і герояў, і пакутнікаў, і людзі, якія... я быў выхаваны на этой савецкай, падмурку, але ўсё роўна яно это влезе, што б з гэтага не рабіў. І гэты феномен Нёманшчыны, ён існуе. Вось і Градзеншчына, і Навагарадчына, і Ліда, і Шчучыншчына. Это все так пропитано гісторыяй, пропитано все ж таки незгубленай традыцыяй, пропитано шмат канфесійнасцю, там шмат нацыянальнасцю, тому што все не ведаюць ці хацелі. Мне здаецца, што вымушаныя былі жыць у добрасуседстве, у міры, у нейкай згодзе, каб развівацца, каб ісці далей, таму што іншыя шляхі такія тупіковыя. Уже традыцыя стала на каляды мець падарунак ад цябе, і хітамі сталі песні на каляды, валёначак святога Мікалая, калядкі. А сёлета, 25 снежня, слухачы атрымалі яшчэ адзін ад цябе падарунак пад ялінкай. Гэта была замова паэту, гэта песня, ці гэта была імправізацыя? Мы заўсёды з Владзімірам Някляевым абмяркоўваем. Можа, не так глыбока, в 2 словах, там, прокопаць час на калядную песню. Што пісаць? Я кажу, некую надзею трэба даваць людзям, што ж тут уже жыць? Ён там некія такія любіць там жартаваць, і так часам я так, такая тэма не. На каляды трэба нешта, все ж таки людзям святочны настрой ствараць, нягледзячы на тое, што сам відэакліп для мяне ён падаецца такі трохі сумна, такі, таму што ў паветры ёсць настрой такі некай разгубленасці, безнадзейнасці, калі хочаце. Вось, і гэты стан пад ялінкай у абдымку, то есть каб хтосьці цябе притуліў, кожнаму і мужчыне, і жанчыне, кату, ласка і добрае слова не будзе лішнім. Таму вось такі стан, і мы вырашылі, што нічого страшного, яна можа быць з элементамі такога суму, але свет і добрыя словы прыгожыя, там, і відэо ўсё ж такі.
І я яшчэ думаю пра тое, што калядкі ці вось калядны настрой, ён не абавязкова павінен быць такі радасны, крыклівы. Ён павінен быць у нейкім сэнсе, таму што сам сэнс, тавталогія ў сэнсе сэнс, сам сэнс гэтага свята ці сустрэчы вось гэтых людзей. Людзі збіраюцца, там прыязджаюць з розных куткоў краіны, свету, там за сталом ці проста ў гэтым доме збіраюцца там, і рады, што яны там жывыя, рады, што дзед, баба там плачуць ад таго, што ўнукі прыехалі, дзеці сабраліся, там гэты стол ломіцца ад крызісу. В гэтым сэнсе ён кранальны момант, не крыклівы, нема там. Вот, мне здаецца, што нават у самай такой громкай сям'і гэтыя моманты ствараецца пэўны спакой. Хоць яны могуць там ругацца, там эти сёстры, браты і так далей, там ці мужик з жонкай, такое Італія нейкая такая, але ўсё роўна, мне здаецца. Гавару шмат, правда? Сапраўды святы яны спрыяюць таму, каб узгадаць сваіх родных, і песня атрымалася вельмі душэўная. Заспяваеш нам? Да, паспрабую зараз такой раніцай. Зноў наша родная зямля пад снегам, пад лёдам, цябе я, любая моя, віншую. З Новым годам ты зноў бяжыш за сонікам па сцежках зледзянелых, у кажушку чырвоненькіх і рукавічках белых. Хай соніка далёка сцюжа кружыцца навокал, ды гарыць у нашых вокнах навагодняе святло. І пад нашаю ялінкай мы прысядзем на хвілінку, у абдымку, каб табе цяплей было. На Новы год, на новы лёс пад зоркамі гадаем, і зоркі падаюць з нябёс над краем і за краем, дзе на Дняпры і на Дзвіне, у полі і ў лесе чырвона груда снегіры рассыпаны па снезе. Ай, соніка далёка сцюжа кружыцца навокал, ды гарыць у нашых вокнах навагодняй святло. І пад нашаю ялінкай мы прысядзем на хвілінку, у абдымку, каб табе цяплей было. У абдымку, каб цяплей табе было. І ў студыі стала цяплей. Ой, сагрэліся. Вы супрацоўнічалі са шматлікімі паэтамі, творчыя асобы яны вельмі патрабавальныя, вельмі далікатныя. Ці былі такія выпадкі, калі паэты былі незадаволены вынікам? Ну так, я не магу, гэта ж такі працоўныя моманты, калі мы нешта абмяркоўваем. Таму так рабіць кепска не прыходзілася. Паэты, ясна, што у таго ж самого Владзіміра Някляева заўсёды на кожны верш ёсць свая мелодыя. Яна вельмі падобная на стандартная некая мелодыя на ўсе ягоныя вершы, і ён мне ўжо спявае свой варыянт, і я кажу: Владзімір Прокопавіч, а навошта я вам патрэбны тады, калі вы ўжо это прекрасна самыя спяваеце. Ну, это наша такая гісторыя. З Алесем Камоцкім ніколі, ён вельмі, скажем, такі... Вот слово эластычнае, яно як у польскай мове там пан мог бы быць трохі эластычны. Значыць, это заўсёды таргоўля некая ідзе пра тое, што менш грошай, больш грошай. А ў гэтым кантэксце Алесь, ён делікатны і мы ніколі, не было поводаў у нас, каб придумаць там нешта. То есть, звычайна ўжо па дарозе да нейкага праекта ці да песні выбіраўся той верш, які павінен быць ўжо нечым добрым, а не кепскім. Таму, я не ўзгадаю ні з Бураўкіным. У нас
такое добрае сяброўства з усімі паэтамі было, і з Барадулінам, і з Міхалам, і з Алесем Ліпаем, якога ўжо няма, і Міхала таксама няма, і Разанова, якога трэба рабіць зараз. Як бы я трошки спазніўся, і зараз ось я недавно слухаў тое, што было там нейкія напрацоўкі. Вось трэба так сур'ёзней пасля святаў так неяк так сядаць за гэтыя праекты. Вельмі цікава пра Разанова чакаем. Я еще не ведаю, что это будет, потому что там как бы поэзия настолько такая, что космична, и тому сродки, я ведаю докладно, что сродки выразности там могут быть абсолютно розныя. Як это з гэтага рабіць праект, і як з гэтага, ну такі, каб это быў поўны нейкія ўрыўкі, ці асобныя вершы. Вось, ну, зараз просто такі дзіўны час, што гэтыя ўсе праекты, як альбомы, ці так, як нейкі там роман у пісьменніка, для музыкаў як бы не так маюць значэнне. То есть яны для музыкаў маюць значэнне, а для публікі ўжо альбомамі мала хто слухае. Людзі слухаюць там сінгламі, там як бы нешта там Spotify, адна песня дастаткова напісаць. Навошта столькі рэсурсу энергетычнага і фінансава траціць на запіс некай праграмы на вершы там Алексея Пысіна, напрыклад, калі можна ўзяць за гэтыя там адносна там нейкія там і грошы і час, ну паспрабаваць стварыць суперхіт, які будуць спяваць мільёны людзей ва ўсім свеце. Вось, ну, я з гэтага пачынаў праектамі, то есть, і мне падабалася тое, што песняры таксама гэта рабілі. Это такая традыцыя, якую трэба рабіць, каб пра паэтаў таксама было вядома. Не толькі беларускіх, а і вот як мы это робім, і там, нашых суседзей паказваем, таму што паэтычны свет, ён вельмі прыгожы, але ён мала вядомы. Нават, ну, не толькі ў Беларусі, там сваіх паэтаў не ведаюць, і Польшу таксама не переживайце. І я думаю, што тое самае робіцца ў кожнай краіне, потому што зараз такі час, што трэба, ну, не то, што прымушаць, а звяртаць увагу на нейкія моманты. І ёсць такія людзі, іх можа быць не так шмат, і гэтаму вельмі рады, што іх можа быць не так шмат, але яны ёсць, якім там паэтычны, музычны свет там з маім удзелам цікавы. Таму як будзе з Разанавым праектам і з Ліпаем, гэта, ну, такі, ну, проста яшчэ, ведаеце, пагаварыць люблю. Просто даўно ўжо не было інтэрв'ю такіх радыё. У мяне заўсёды неяк так выпадае, што яшчэ не выдадзеныя тыя два праекты ці нейкія там планы, а ўжо амаль падрыхтаваны чарговы нейкі альбом, зараз на весну, як это, я не ведаю, як ён будзе называцца, но пакуль што называецца I am in rock and roll, штосьці такое. Ну, ось такое, трошки без этой такой маёй лірыкі, такое трохі больш дынамічнае. Хацела запытаць таксама пра праект на вершы Пысіна, які ты ўзгадаў да стагоддзя паэта, ён быў зроблены. І калі першы раз ты яго прэзентаваў, гэта было онлайн, ты спяваў адзін, і было ўсё выдатна, а пасля выходзіць альбом, у якім удзельнічае 30 музыкаў і спевакоў, і праект атрымаўся грандыёзны, але зразумела, што арганізацыйна гэта ўсё зрабіць складана. Вось чаму ты вырашыў не сам зрабіць альбом самастойна, бо з ім справіўся, ўжо прадэманстраваў гэта, а вот працаваць над прыцягненнем іншых спевакоў? Ну, па-першае, ёсць традыцыя ўжо такая досыць, якая мае гады, это супольныя музычныя праекты. Ну, і мне трохі дзіўна, што нават у тыя часы, калі гэта можна было рабіць, моладзь, якая там ўжо ёсць, гэтым не займаецца. Ну, і трэба нейкім чынам там ім нагадваць пра тое, што можна дзяліцца. І мая задача як кампазітара і выканаўцы, каб гэты праект, ну, моднае слово в інтэрнэце, шэріць, да, там нешта там дзяліцца. Таму гэта натуральны працэс, што мяне там паважаюць музыкі, я магу звярнуцца
і запытацца, хочаш, не хочаш, і ну, 90, все 100%, каго я звяртаўся, сказалі, мы хочам. А як песні дзяліліся? Ну, в нейкім сэнсе я прапаноўваў. Я прапанаваў Вольскаму заспяваць вось гэты баравік. Ну, в прынцыпе, это з майго пункту гледжання, адна з найлепшых такіх песень у гэтым праекце. Я вырашыў яе прапанаваць Вольскаму, таму што ён мне калісьці прапанаваў, я нарадзіўся тут. Ну, то есть, як бы, і я там, мне быў этот гештальт не зачынены, я так, як бы, вот, спадзяюся. І Лявон выдатна заспяваў яе, як бы не так, як я яе спяваў, але па-свойму. Таксама в гэтым як бы ёсць адметнасць такіх праектаў, калі ты ну, ён пашырае проста свае хвалі уздзеянні, калі там розныя выканаўцы. І это ж самыя выканаўцы там коле сваіх блізкіх людзей пра праект могуць ну, часам узгадаць, это важна таксама. Конечно, хацелася б некую прэзентацыю, хацелася б больш увагі. І для мяне асабіста гэты праект, ён такі ну, вельмі важны з пункту гледжання там майго росту, кампазітарскага ці прадусарскага, таму што это вельмі таксама важна сабраць гэтых людзей нейкім чынам. Это ўсё музычна, паэзію падняць на вот гэты спеўны ўзровень. Вось. Тым больш, што персона, асоба Алексея Пысіна ну, у шырокім коле абсалютна невядома. Это, як бы, ведаюць Андрей Хаданович, Владимир Некляев, тыя, хто займаецца паэзіяй, ну, можа быць, хтосьці там, хто непасрэдна працуе там з бібліятэкамі. Нават в інтэрнэце, калі паглядзець, дзіцячых песен Пысіна няма, толькі ваенная тэматыка. А дзіцячыя, яны як бы закрытыя нават. Ну, вось гэтай прычынай як бы таксама трохі гэтага бракуе канкурэнцыі сярод калегаў наконт дзіцячых, наконт калядных, там, ну, наконт паэзіі. Ну, добра, я думаў, што 20 гадоў мне назад, калі пачыналі вот этот усход-захад аркестр, і канцэпцыя якраз палягала на тым, каб праз нічога нового, зноў-такі паўтаруся, там гэтым займаўся аркестр Фінберга і займацца, спадзяюся, будзе песняр этой праграмы на вершы. Я думаю, што будзе некая пэўная канкурэнцыя, што ну, будуць там некія таксама выканаўцы, якія будуць спяваць. А этого няма. Я практычна адзін гэтым займаюся. Таму што все спяваюць сваё. Все хочуць быць як бы паэтамі самастойна. Ну, это таксама ўсё добра і шмат гуртоў цікавых і выканаўцаў. Вось. Вам пашанцавала супрацоўнічаць з класікам беларускай літаратуры Рыгорам Барадуліным. І пры жыцці паэта быў створаны альбом «Паравоз кахання». І на прэзентацыі паэт быў на сцэне, казаў прывітальнае слова. Узгадайце які-небудзь такі яркі ўспамін пра дзядзьку Рыгора. Ну, ён вельмі як бы быў адкрыты. Нават у першую сустрэчу мы там ён яшчэ мог тады як бы так мы ішлі там дзесьці там недалёка ад Бангалора плошчы, просто там в 2003-2004 ну, ён просто адкрыта расказваў пра сваю там маладосць, як яны з Караткевічам хуліганілі, і я думаю, як і такое магчыма, ён, родны паэт, расказвае мне от як першаму там сустрэчнаму, які просто сказаў, што хоча спяваць ягоныя песні, там сваё жыццё. Ён абсалютна яго это не хвалявала. А мне падабаецца фраза, якую ён напісаў да ўступа да палавіны году. Яна такая трошкі, можа быць, вы можете пасля выразіць яе. І там, ну, ведаеце, зноў была традыцыя. Нехта пісаў уступы як да кніжак, так і да альбомаў, музычных дыскаў. Было важна, каб нехта цікавы, аўтарытэтны напісаў там Войцюшкевіч, Камоцкі, маладцы. І Барадулін там нешта падобнае напісаў: як паслухаў я гэты дыск, альбо як пачаў я слухаць гэты дыск, то павяло мяне як ад бушацкае самагонкі. То есть як бы такая вот крылатая фраза. Ну, там вельмі шмат, не заўсёды для эфіру,
Вось, і ён абсалютна зноў-такі я ставіў нейкія задачы там, Григорий Иванович, напишите вот этой короткие фразы, потому что мне было важно, каб у этом альбоме гучаў ягоны голас. І ён придумаў такія там на ходу. Мы яго записывали на студыі. То есть, як бы, ён абсалютна, як это, шчыра адгукваўся на тое, што, хаця мог бы сказаць, я стаміўся, ідзіце, гуляйце, там, займайцеся там чымсьці іншым. А зноў-такі пытанне ёсць часто, это важно, я разумею, тым больш, што мы ўсё ж такі фінансава вырашалі гэта пытанне. Но ніхто з маіх аўтараў ніколі не казаў мне: Зміцер, вось крэслы, вось грошы. Там, як бы, заўсёды мы нейкім чынам это вырашалі не, як гэта кажуць, не на беразе, а пасля, потому что праект трэба рабіць. І вось это такое дзіўнае бескарыснасць беларускіх паэтаў в этом сэнсе. Это не значит, что там польскія паэты карысныя, ці там просто ёсць і ў беларускіх паэтаў, напрыклад, там такое адчуванне, ці что давайте спачатку вот это, а потом вот это. Уже не хочется працаваць, потому что як бы это проекты такого, я не кажу ўзроўню, а просто уже такой ступені даверу, яны як бы, так, куды ж мы денемся, грошы, конечно, хацелася б. Вельмі моцны праект атрымаўся да 80-годдзя Владзіміра Караткевіча. Мінула ўжо 10 гадоў, але па-ранейшаму архангелы, беларуская песня, мора застаюцца любімымі песнямі, якія слухаюць, не забываюць. І пытанне, ці вяртаўся ты да творчасці Караткевіча за гэты 10 гадоў, якія мінулі з перыяда стварэння праекта, і ці ёсць якія напрацоўкі, каб штосьці стварыць, што не ўвайшло ў альбом? Во-першае, вот гэтым новым дыску, які будзе там калісьці там увесну прэзентаваны якімсь дзіўным спосабам, не ведаю, канцэртным, ці просто в інтэрнэце, ці на дыску будзе песня «Ты і я» Караткевіча. І яна ўжо запісаная, яна ўжо 99,9% мяне задавальняе. Таму што я там 3 гады назад яе там якраз такі да юбілею ці 2 ці 3 гады напісаў. І мы яе паказвалі. Все мне падабалася, но нічого не хапала. Трэба было 3 гады. В этом сэнсе некаторыя праекты у мяне ствараліся вельмі хутка, а некаторыя зараз просто ёсць час, нема патрэбны гнаць там 20 альбомаў, там нейкіх дадатковых, і ёсць час падумаць, як зрабіць трошки лепш. Там у Караткевіча песня «Ты і я», і людзям падабаецца, хаця гэта такая смесь музычна, смесь бульдога з носорогом, в сэнсе, тому что это як бы с одной боку это як бы бардовская песня, натянет, потому что я такі, як бы в этом сэнсе тут лірика пролазить, а з другого боку некі рок. Вось, і гэта, варта трохи добавлять одно до другого, і тады атрымліваецца, можа быць, нешта цікавае. Але мне песня задавальняе. Заспяваеш нам што-небудзь? Не ведаю. Зараз. Я пролез к снах бурану, дрэўца вішні ў ярасным махні, кропля на спіне левіафана, радуга на крылах навальніц. Кропля на спіне левіафана, радуга на крылах навальніц. Ты і я, ты і я, ты і я, ты і я. Под 9 валом ветра снится, и раз что огнем обнял перун, паутинка в пекле навальницы, откажи на вухо владару. Паутинка в пекле навальницы, откажи на вухо владару. Я.
здужить ураган и ветер, вечный мой затятый страшный бой. И як мне моцному прожить на свете без тебе, Танюткой, слабой. И як мне моцному прожить на свете без тебе, Танюткой, слабой. Ты и я, ты и я, ты и я, ты и я. Браво. А ты шмат у якіх краінах быў? Каля 50 краін прыкладна? Ну, где-то 40 все ж таки, я думаю, так. Ну. Ну, может, 40. Еще есть куда ехать. Калі едзе турыст куды-небудзь у краіну, ён пазнае краіну, шпацыруе па горадзе, заходзіць у музеі, у кавярні. Як ты пазнаеш краіны і ці любіш музеі? Я скажу так шчыра, что бывает так, что ты познаешь краіны, не поспеваешь познать краіну. Ты приезжаешь на некий там фестиваль и мусишь там на завтра з'ехаць. Але з музеямі у мяне сяброўства пачалося не так давно. То есть, я в Варшаве, вот, калі быў так стала паўгады на стыпендыі Гаўда-Палоні, я хадзіў у нацыянальны музей, у музей паўстання, музей габрэйскі Палін. Вось. І гэта такі спосаб. Вот як бы той самый Микита Амоніч про это кричить там на всех скрыжаваннях, что люди, так можно еще жить по-іншаму. Можно абсолютно не то, что я тут был у Лувры, и там убачу, вось и все, уже можно выкресливать все свое, значит, знакомство с Парижем. То есть, как бы, мне это так, как и с музыкой, яка, может быть, приходит трохи поздней, ці там книжка приходит поздней, коли ее все читают. Нешта актуальна, так і з музеямі. Дакранання нечага такого, пэўнай эстэтыкі, яно патрабуе чалавечага падрыхтоўкі. У сэнсе, каб ён быў хаця бы не то, что там сядзі, я готовы, нет, я еще не готов. Но оно бывае прыходзіць праз чалавека, праз імпульс, праз, не ведаю, кіно некае там, дзе ці праз таго ж самого Моніча, ці просто твою прагу да нечага прыгожага. А яно можа мець розныя формы. Ты часто сустракаеш гасцей на хутары? Так. Любіш, умееш гатаваць? Ці ёсць якая-небудзь фірмовая страва ад Войцюшкевіча, якую ты любіш гатаваць, якая падабаецца таму, каму ты гатуеш? Ну, я люблю простыя стравы. Простыя стравы, простыя рэчы, хлеб на стале, полымя ў печы. Таму, ну, ёсць дзеці мае любяць, напрыклад, боршч беларускі. Таму што як гэта? Ну, беларус гатуе боршч, яго можна называць украінскі. Я не супраць нічого не маю украінскага боршчу з пампушкамі. Но это як бы пэўная гісторыя. Свая. То самое, як я супраць рускай бані в Беларусі. То есть, я нічого не маю супраць рускай лазні там, і так далее. Но як можна беларускую баню называць рускай? Ну і тое самае зімы тычыцца. А пра ежу, ну, таксама суп з баравікоў я люблю рабіць. І госці там лезуць на сцены ад шчасця. І кажуць, што у вас уже зорка Мішэлен уже ёсць. Такие простые, нёманская рыба, да, можно посмажить, салатом можно там разное. Кожный гость приезжает уже с готовыми некими рецептами. Ты можешь как бы апошний рецепт, ну, могу вам рассказать, хоть это 2 дня назад мне подсказали. Уже записываем. Записывайте: пекинская капуста, морская капуста, французская это горчица и сыр тофу. Все, смешиваем и просто песня. Можно добавить некое там соусы, кто любит, но в принципе достатково. Это вельми классно. Вот морская, вот эта водоросль, этой зеленая, не ведаю, как называется. Ну, морская капуста, да? Так. Вот, вельми смачно. Я просто даю ось цей смак і тофу. Ну, просто як знов таки, это десь там на далекім усході
правильно сказал, там, где Япония как раз. Это все как раз таки вот в Японии было, да. Там, мені сподобалося. Ось. Салати розного кшталту. Помидоры. Ну, у нас колись это называли по-польску. Это когда ты режешь помидоры такими, ну, як там такие, не дольками, а колками такими. И масло і цибулька. Все. І перець. Вельми класно. І це хутко, головне, тому що не треба там, от, якби, тому і сказав, що прості речі, прості страви. Но, а на другой, що у лядовні є? Звичайно, там, ну, буває там некая дичизна, там, от, сябри подкидываються, якби, все легально. Ось. Що там? Я особисто люблю час від часу нечто там, макарони, паста. Бывает настройка уже, а бывает в угле готовать не хочется, якби так, что коли это становится уже такая праца, я в угле завсёды, коли бачу нечто в інтернеті, коли треба кормить 1000 людей, вот это, и это такие великие жбаны, мне их шкода, этих людей, и тих, хто кормить, и тих, хто споживає, тому що, ну, я розумію, вот, великий круїзний лайнер, это ж ціле там індустрія этого всього, там, десертики там, і так далі, їх 1000 повинні бути, це все, якби, ні, у нас ексклюзивно Індивідуальний підход. Індивідуальний підход. Я підрихтувала такий бліц, треба з двох вибрати одно. Угу. Валёнки або туфлі? Ой, ну, то валёнки вибирайте. Шведер або гарнітур? Хай буде гарнітур. Кот або собака? Кот. Рака або океан? Рака. Купала або колос? Купала. Тягнік або самоліт? Тягнік. Музей або кав'ярня? Кав'ярня. Обід або вечера? Вечера. Зима або лето? Лето, я родився там. Гітара або флейта? Гітара. Поезія або проза? Поезія. Суп або десерт? Суп. Пиво або вино? Вино. Париж або Амстердам? Париж. Туризм або гастролі? Гастролі. Сёння або завтра? Сёння. Вельми любим твою песню «Життя – гэта сёння». І що, співати? Так. Давайте, так, зараз. Хорошая песня. Так, мне так шкода, что я чомусь так, ну, а может быть просто... Мне здається, що я навіть неким чином недооценена. Ось так, це все так... Ні, є пісні, які недооценені, а ця пісня ніякі... Життя – гэта сёння. Праз заўтра і учора. Мы марым ці помнім з усякіх гісторый. Жыццё – гэта сёння. Шлях памяці ў мары. Знаходзіць прычыну былому, якое маўчыць за плячыма. Жыццё – гэта сёння. Шлях памяці ў мары. Знаходзіць прычыну былому, якое маўчыць за плячыма. Жыццё – гэта сёння. А будучы дзень перад тым, як настане, бязгучна шукае сваё апраўданне. Жыццё – гэта сёння. Не дзівіць наяўнасць бягучай хвіліны, што ўжо непапраўна сябе адхіліла. Жыццё – гэта сёння. Не дзівіць наяўнасць бягучай хвіліны, што ўжо непапраўна сябе адхіліла. Ла-ла-да-да-да-да, ла-ла-да-да-да, ла-да-да-да-да, да-да-да-да-да, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, жыццё – гэта сёння, не ў цемнаму заўтру ствараю прастору, як ветлівы аўтар. Не кожнаму слову, не кожнаму вуху паслухаць не мецца пра тое, што выйдзе на гэтае месца. Не кожнаму слову, не кожнаму вуху паслухаць не мецца пра тое, што выйдзе на гэтае месца. Да-да-да-да-да, да-да-да-да-да, да-да-да-да-да,
Дякую. Зміцер, дзякуй вялікі. Твой візіт у студыю Радыё Марыя быў для мяне асабіста і для ўсіх слухачоў сапраўдным падарункам да святаў. Дякую, Рікі. Всього найлепшага зычым. Слухачоў, вам асабіста і слухачам таксама. Каб усе было добра, каб пад ялінкай, у абдымкі. І добры наступны год. Да сустрэчы з Богам. Богом. Культурная раніца з Таццянай Сапегай.